Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнік нашай сённяшняй перадачы. Гэта журналіст, медыаэксперт міжнароднай ініцыятывы ISIS Серж Харитонов. Серж, прывітанне. Вітаю, дзякуй за запрашэнне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта што будзе з беларускай медыапрасторай пасля таго пагрому, той зачысткі, якая пачалася не сёння, але сёння, чарговы, так бы мовіць, этап, чарговы пік, можна сказаць. Это пагром в нашай Ніве, в Оршы.ua, Брестскай газете, Інтэкспрэс, па ўсёй краіне. Геаграфія прадстаўлена ад захада да ўсходу, ад поўдня да поўначы. І перспектывы, разумела, змрочныя. Уже вядома, што крымінальная справа супраць рэдактара, супраць рэдактара нашай Нівы. Ну і здавалася б, як бы казаць пра перспектывы, калі ідзе проста хапун і арышты. Як бы не выпадае, але тым не менш. Вы, Серж, апублікавалі нейкія свае нататкі, так бы мовіць, пра тое, што ж з этой прасторай будзе. Пра некаторыя я хочу з вами пагаварыць. Першае, это ваш прагноз, што беларусы сыйдуць у соцсеткі і ў першую чаргу Telegram. Але, ведаеце, як казаў маршал Маклюэн, the media is the message. Пасярэднік ёсць пасланне, в тым сэнсе, што не так шмат уже людзей сядзяць у Тэлеграме. Я паглядзеў статыстыку мінулым годам, это 43%. І это, я думаю, значная частка з іх, это просто якія карыстаюцца ім, як Viber, як фактычна как бы пашыраным тэлефонам, для таго, каб смс-кі пасылаць. А як бы велізарныя аўдыторыі, скажем, Тутбая, нашай Нівы, як яны, як вы уяўляеце сабе переход в зусім як бы незвыклую для іх як бы сістэму. На сайтах глядзелі, до этого прызвычаіліся, а в Telegram лезть, як вы лічыце, ці магчыма это? Тут ёсць дзве рэчы, якія я хацеў бы абмеркаваць. Па-першае, недзе каля 2 гадоў таму менавіта навіны на беларускіх сайтах чыталі каля 55% людзей, якія заходзілі на гэтыя сайты. То бок мы можам гаварыць аб тым, што не кожны чалавек, які чытаў, напрыклад, той самы Тутбай или тую самую нашу Ніву, абавязкова займаўся, абавязкова цікавіўся палітыкай. І Тутбай, і наша Ніва — гэта ўсё ж такі медыа, якія займаліся апроч палітычнай тэматыкі, яшчэ і тэматыкай звычайнага жыцця, нейкіх там тэмаў, якія звязаныя дзесьці там з, я не ведаю, з чаго можам пачаць, там ад музыкі і да там рэцэптаў, падарожжаў, усё разам там. Прогноз надвор'я, сям'я, секс, гламур, урэшце рэшт. Гэта абавязкова. Спорт, прычым спорт не як змаганне з Лукашенко, а спорт як там бегаюць, кідаюць, так бы мовіць, там плаваюць. Так. І ўсе гэтыя тэмы, канешне, важныя, але мяне больш за ўсё цікавіць аўдыторыя, якая цікавіцца палітычным жыццём. І людзі, якія чытаюць навіны, менавіта якія датычныя грамадскіх пытанняў, нейкіх пытанняў грамадскага жыцця ці палітыкі. Мне падаецца, што ўсё ж гэтыя 55% гэта тая аўдыторыя, якая можа перайсці ў Telegram. І чаму я мяркую, што гэта адбудзецца? Усе апошнія 27 год паслядоўна беларускія медыі існавалі у нейкіх рэстрыкцыях. І развіццё гэтых медыяў было абумоўленае ў тым ліку тымі абмежаваннямі, у якіх яны існавалі. Калі вы згадаеце канец 90-х, пачатак 2000-х і разгром друкаваных медыяў, то яны перайшлі па вялікім рахунку з прэсавых версіяў, з друкаваных версіяў у інтэрнэт. І на той момант я не думаю, што багата людзей спадзяваліся, што некалі інтэрнэт зможа стаць нейкай такой
рэчу, якая ёсць у кожным доме. Але гэта адбылося, і сёння мы прызвычаіліся да таго, каб чытаць навіны ці глядзець навіны менавіта праз інтэрнэт. Я думаю, тое самае адбудзецца і з тэлеграмам, бо аўдыторыя, якая шукае палітычныя навіны, хутчэй за ўсё будзе шукаць навіны, якія ёй перш за ўсё цікавыя, там, дзе яна можа мець давер да стваральнікаў гэтага контенту. І менавіта ў тэлеграме ва ўмовах, дзе няма цэнзуры, я думаю, што гэта павінна спрацаваць. І той эксперымент, які вось адбыўся з друкаванымі медыя на пачатку 2000-х гадоў, і поспехі, якіх дасягнулі гэтыя друкаваныя медыя менавіта у інтэрнэце, у веб-версіях ці праз аплікейшнах, хаця аплікейшнаў было не гэтак много, як магло бы быць. Я думаю, што ўсё ж аўдыторыя пойдзе туды, дзе яна мае давер да стваральнікаў контенту, і Telegram у гэтым сэнсе можа быць той самай сеткаю і тым самым той самой платформой, куда люди пойдут замест Тутбая. Наступне у меня до вас питання, от якраз про ту тему, яку ви вже частково закранули, але я її хочу криху більше розгорнути. Это пам'ятаєте, колись у Советской Беларуси был такий слоган «Солидная газета». Ну і от сапраўды такие видання, як Тутбай, скажем, частково наша Ніва, яны сапраўды ахоплівалі шырокае кола розных тэмаў. Гэта там і нейкія происшествия, здарэнні, гэта і эканоміка, і зноў жа не толькі про тое, як все обвалілася, все, завтра Лукашенко будзе краха, ну як вот люди живут, як працуюць, як бізнеса працуюць, стартапы какие-то, так сказать. Спорт, секс, ну вот все это было в Тутбае, все это было в нашей Ниве. Но, умовно кажучи, в таких виданнях, як, скажем, Харти, при всій повазі, ну, вот, это коли и было, то вельми мало. То есть это была, такая, ну, такое видання, яким гэтага не было. И вот у меня до вас питання. Ну, вот уже сегодня, Тутбай, что называется, вернулся в іншій, ипостаси, в выгляде зеркала и наша Ніва, хутчэй за ўсё это зробіць. Вот я сегодня брал интервью у Артема Горбацевича. Он даў зразумець, што яны это будуць рабіць. Але вот ці атрымаецца захаваць вот эту разнастайнасць, потому что вот вы сказали, что не все глядели политику. Да, но люди, якія, умоўна кажучы, глядели там спорт, там жыццё зорак, там я не ведаю, секс, яны краем вока цепляли и политику, и на Тутбае, и в нашей Ниве. А коли там, умовно кажучи, застанется только политика, дало Лукашенко, то, магчыма, мільёнаў, нават сотен тысяч. Ну, конечно, гэта пытанне рэдакцыйнай палітыкі і таго, як гэта будуць выбудоўваць і наша Ніва і Тутбай. Зразумела, што прычына, чаму Тутбая за гэты працэс запуску новага праекту заняў 6 тыдняў. Гэта і праблемы з камандай, таму што багата людзей апынуліся ў заручніках, і нейкія там іншыя пытанні. Але самае галоўнае гэта то, што зараз праект будзе існаваць на хостынгу за мяжою Беларусі. А значыцца, што яго нельга будзе заблакаваць так, каб да яго нельга было далучыцца, напрыклад, праз VPN. І як паказалі падзеі мінулага жніўня, беларусы вельмі хутка навучыліся карыстацца VPN-ам. У жніўні 2020 года беларусы былі, калі я не памыляюся, другімі ў свеце пасля іранцаў па колькасці усталяваных VPN аплікейшнаў Psifon, які былі якой было асноўным таким інструментам для далучэння да інтэрнэту. Таму я думаю, што ўсё ж нельга недаацэньваць беларусаў, іх тэхнічныя магчымасці. Я памятаю, як VPN-ам вучылі карыстацца людзей просто нават праз раздрукаваныя памяткі, якія просто клеілі на дзвярах пад'ездаў. І гэта ўсё адбывалася ў Беларусі, дзе да гэта VPN-ам карысталася вельмі мала людзей. І мне падаецца, што недзе там каля 3-3,5 мільёнаў было установлена гэтых аплікейшнаў Psifon у жніўні 2020 года. То бок людзі вельмі быстра вучацца, і калі вось такая вострапалітычная сітуацыя, як мы маем зараз у Беларусі, то прага да ведаў і прага да сапраўднай інфармацыі
яна нікуды не дзенецца, людзі ўсё ж знойдуць магчымасці, каб чытаць тое, што ім падабаецца. Калі там будзе толькі палітыка на Тутбае, я думаю, што людзі будуць чытаць там пра надвор'е на нейкіх іншых парталах. Але я думаю, што ўсё ж рэдакцыя Тутбая пойдзе па той праверанай дарожцы, якая ўжо была выбудаваная цягам усіх тых гадоў, што існаваў партал. І просто сама мадэль таго, як Тутбай існаваў, і тая мадэль, якой умеюць карыстацца людзі ў камандзе, яна хутчэй за ўсё будзе захаваная просто таму, што гэта там эканамічна выгодны варыянт, і гэта адзіная мадэль, пры якой можна выбудаваць вялікую аўдыторыю, на якую, як мне падаецца, арыентуецца і наша Ніва, і Тутбай. Ну, а вось, дарэчы, зараз вы сказалі важнае слово эканоміка. Ну, я разумею, што, магчыма, это пытанне делікатнае, вот, но тым не менш, наколькі вот я ведаю, скажем, Тутбай, наша Ніва, яны, прынамсі да пэўнага часу, да апошняга часу, былі бізнесамі. То есть гэта приносіло доход. Это приносило доход за кошт там, ну, у Тутбая были и іншыя проекты, и за кошт реклам. Ну вот мы ведаем ситуацию, в якую трапила российское выдание «Медуза», якое было створено за межой. Тым не менш, яны атрымлівалі российскую рекламу, а потым их, так сказать, подогнали под иноагента, и як бы они всему свету сказали, что ну все, мы як бы на межы банкротства. Ну, а вот калі, мовно кажучы, там Тутбай, наша Ніва апынуцца за мяжой, это будуць выданні, ну, вот кшталту «Медузы», нават в горшай ситуации, потому что я кажу, «Медуза» мела хоть какую-то российскую рекламу. Белорусская реклама, понятно, что ее не будет. Вот, то как бы, какая экономика? Вы можете что-то сказать? Я думаю, што гэта будзе пытанне прыстасавання да тых новых умоваў, у тым ліку тэхнічных магчымасцяў, якія будуць мець і Тутбай, і наша Ніва. І манетызацыя праз інтэрнэт-рэкламу бывае вельмі розна. І я ўпэўнены, што людзі, якія працавалі ў камандзе Тутбай, у тым ліку і ў камерцыйным аддзеле, і ў іншых аддзелах, якія займаліся там інтэрнэтам, у кампаніях, якія не былі там наўпрост афіліяваныя з Тутбаем, людзі добра разумеюць, як зарабіць грошы на інтэрнэт-рэкламе, як прыцягваць аўдыторыю там з Google News, з Яндекс Навіны. І вось гэтае пытанне вырашыцца. Канешне, гэта не будзе Тутбай, якім мы яго ведалі раней. Гэта будзе зусім нейкі іншы фармат. Я таксама не адмаўляўся бы ад той магчымасці, што Тутбай можа быць падтрыманы, напрыклад, там нейкімі грантавымі грашыма. Гэта у гэтым няма ніякага там крыміналу, улічваючы агучаныя праекты па падвышэнні фінансавання, пра якія ўжо казаў Сенат, як мне падаецца, тыдзень ці два таму, што грошы будуць выдзелены ў тым ліку на падтрымку журналістыкі ў Беларусі. Я б не адмаўляўся ад такой магчымасці і не сказаў бы, што для Тутбая гэта будзе нейкім там крымінальным праектам, калі яны атрымаюць фінансаванне ад ЗША. У тых умовах, у якіх Тутбай існуе зараз, як мне падаецца, ёсць вельмі розныя магчымасці для таго, каб фінансаваць праект надалей. Канешне, гэта будзе ў некаторую ступені кампрамісам з тым, як Тутбай працаваў раней, новым выклікам, але паглядзім, хацелася б пачуць больш, канешне, ад самой каманды, і я тут не маю ніякага права, каб сваю версію выдвигаць як нешта, што будзе галоўным планам самой каманды. Ну, вот мы с вами зараз говорили про, так бы мовіць, і набыццё, замежнае быццё тых ресурсаў, якія в Беларусі існуюць. Але вот, здаецца, в сваім посте вот вы написали такую статыстыку, што некалькі гадоў таму дзесьці ад 5-й часткі да чвэрці беларусаў ввогуле просто не былі ў беларускім інфармацыйным полі. Якім заўгодна. Ад савецкай Беларусі да там Тутбая ці Харкова. Яны спажывалі расійскую прадукцыю. И вот в этом сенсе вот эти доли могут стать велизарными. И еще вот у меня в додаток. Мы с вами памятаем злив про инсайдер планов генерала Чернова, начальника Кремлевского управления, про то, что хорошо бы нам было,
так сказать, Беларуси посадить какое-то такое, как квазинезалежное СМИ, вот, которое мы будем контролировать, под якое мы, так сказать, будем. То есть, чтобы оно было не прямо российское, ну, прямо российское, до речі, ёсць спутник, он так само, его, здаецца, пакуль ніхто не разгромил. А вот, які вельмі адрозніваецца, дарэчы, ад спутнікаў іншых краін. Да, і да, в этом да, таксама там ёсць ёсць свое, свой да, сэнс. свой беларускі, так сказать, контекст. Але вот якія вы лічыце перспектывы як бы, вот того, что люди, страціўшы звыклыя як бы, ресурсы, на звыклых як бы, там, кнопках, про звыклые механизмы, ну просто сидут вот в этот российский, властно российский контекст, там будут Mail.ru глядеть. А другое, вот, так сказать, какие-то варианты, которые, может быть, пераемники генерала Чернова что-нибудь створаць. Ну, глядзіце, чвэрць людзей, якія не заходзілі ніколі у беларускі сегмент інтэрнэту з беларускіх карыстальнікаў, гэта не толькі людзі, якія заходзілі на выключна расійскія ресурсы, але таксама ресурсы, можам сказаць, там у Амерыцы, глядзелі YouTube, яшчэ нешта, ёсць і такія варыянты. То бок гэта не ўсе 25% глядзелі выключна расійскія там каналы онлайн ці чыталі расійскія газеты. Справа ў тым, што яшчэ у верасні 2019 году мы даведаліся аб тым, што сайты расійскіх тэлеканалаў па сваёй агульнай аўдыторыі ў Беларусі збіраюць амаль столькі ж, колькі збіраюць Тутбай і онлайнеры. Толькі два гэтыя парталы маглі канкураваць з сайтамі расійскіх тэлеканалаў. Пра што асабліва ніхто ніколі не ўзгадваў, і гэта не было нейкім фактам, пра які, можа быць, было вядома там шырокаму грамадству ці нават медыаэкспертам. Але гэта важнае пытанне, таму што супольная аўдыторыя вось гэтых расійскіх тэлеканалаў зараз застаецца, а аўдыторыя Тутбая пачынае рухацца ў іншыя напрамкі. За тыя 6 тыдняў, што прайшлі з моманту закрыцця Тутбаю, мы заўважылі там разам з калегамі маімі, разам з медыааналітыкамі такую справу, што аўдыторыя Тутбаю, напрыклад, не перайшла на Mail.ru, не перайшла ў YouTube, не перайшла ў онлайнер. То бок гэтыя людзі проста перасталі заходзіць на Тутбай ці атрымліваць доступ до Тутбая, але пры гэтым не знайшлі пакуль што новых платформаў для атрымлівання інфармацыі. Для роспачы караткі. Так, і гэта вельмі дзіўна. То бок аўдыторыя Тутбая знікла, умоўна кажучы, так? Калі параўноўваць, напрыклад, статыстыку траўня, то там ад сярэдняга ўзроўню там аўдыторыі недзе прыкладна мінус 10%. І вось гэтыя людзі, якія раней чыталі Тутбай, зараз чытаюць нейкія ресурсы, пра якія пакуль што мы дакладна не ведаем. Мы не маем проста інфармацыі, як у доўгатэрміновай перспектыве паўплывала закрыццё Тутбаю на паводзіны чытачоў. Але вельмі дзіўна, што яны не заходзяць, напрыклад, ні на Белту, ні на Цэскую Беларусію, ні нават на YouTube. Ну, магчыма, яны чакалі таго, што вот адбылося сёння, з'яўленне зеркала, новага Тутбая, адроджанага Тутбая, магчыма, напружыцца, як бы карыстацца VPN, таму што вот уже сённяшняя інфармацыя, што ўжо як бы улады заблакавалі вот это самае зеркало. Ну, пры гэтым, пры ўсталёўцы VPN чытаць зеркало ўжо будзе гэтак жа проста, як і калі б гэтай блакіроўкі не было. Таму у гэтым сэнсе, канешне, паводзіны аўдыторыі вельмі цікавыя, і цікава, што мы не наблюдаем нейкага сыходу ўлева ці ўправа. Яшчэ забаўны факт у тым, што СТВ, напрыклад, на сваім сайце збірае там недзе крыху там блізка 1,5 мільёнаў у чэрвені, а Тутбай, які быў зачынены увесь чэрвень, атрымаў 4 мільёны заходаў. То бок людзі спрабавалі заходзіць на сайт, які быў заблакаваны, але пры гэтым сабралі там у 2 з капейкамі разы болей, чым СТВ, які працуе ў поўную сілу. То бок аўдыторыя, я спадзяюся, зразумее, што з'явіўся гэты новы праект,
людзі пабачаць ужо аднаўленне, пачуць там ад сваіх калегаў, сяброў, і аўдыторыя, напэўна, вернецца. Можа быць, не ў поўным сваім памеры, як гэта было да разгрому Тутбая, але мы пабачым, хутчэй за ўсё, вось гэты такі вяртанне такое на гэты праект «Зеркало» той самай аўдыторыі, якая раней чытала Тутбай. Што датычна магчымасці стварэння такога праекту, які будзе граць шырмаю, канешне, гэта мажліва, цалкам мажліва. У мяне насамрэч было такое адчуванне, што будзе захоплены адрас Тутбай, і на яго месцы з'явіцца нейкі там новы прапагандысцкі праект, які будзе граць тую самую ролю, якую, напрыклад, грае там у России канал RTVI, ці радыёстанцыя «Эхо Москвы», ці «Новая газета». То бок гэта будзе ліберальныя СМІ, але ў гэты самы час яно будзе цалкам кантралявацца там беларускімі спецслужбамі. Такі варыянт таксама возможны. Ну, я не кажу, што там усе гэтыя СМІ, якія я толькі што назваў, знаходзяцца пад кантролем расійскіх спецслужбаў па самыя памідоры, але у тым ліку залежнасць, скажем, «Эхо Москвы» от «Газпрома», яна, напэўна, існуе. Ну, в этом сэнсе, скажем, той же Венедыктов, ён наадварот як бы козыряе сваімі, так сказать, асабістымі адносінамі там, з Песковым, ну і з Путіным размовы. То есть ён часть эстаблишмента, а зусім не, як бы, так сказать, там, вораг сістэмы. Ну, то бок, такое медыа дакладна можа з'явіцца. Я думаю, што будзе спроба яго стварыць, але справа ў тым, што у гэткім вострай стадыі палітычнага крызісу, у якой знаходзіцца Беларусь, аўдыторыю досыць цяжка падмануць, і цяжка ёй падсунуць праект, які дакладна працуе там пад крылом КДБ ці пад крылом МУСа. Таму я думаю, што... Як вы сказали, все-таки на конт «Эхо Москвы» такой как бы софт, квази. Вот тут яны наўрад ці будуць ствараць яшчэ адні, ці, так сказать, там Тутбай ператварыць у жолтыя слівы. Ну, понятно, что это будет читать пэўная аудыторыя. А вот такой якраз лайт, софт, так сказать. Мы бачылі прыклады падобнага, калі ў Беларусі стваралася сетка таксічных рэгіянальных каналаў і паблікаў, прабачце, рэгіянальных сайтаў і паблікаў. Людзі туды заходзілі, яны чыталі навіны там пра коцікаў, сабачак, але ў крызісных сітуацыях там усплывала цалкам расійская пракрамлёўская павестка датычна нейкіх там палітычных тэмаў. Ну, я думаю, што такі варыянт цалкам возможны, цалкам магчымы, але ці будзе аўдыторыя верыць такому сайту? Ну, справа ў тым, што людзі вераць перш за ўсё персонам. А хто будзе верыць там людзям, якія выйшлі з БТ ці выйшлі з Белты і пачалі ствараць ліберальны канал? Ну, я не думаю, што у гэтага праекта ёсць нейкі поспех. Усё ж «Эхо Москвы» існуе там 3 дзесяцігоддзі, было створана ў іншых абставінах, стваралася там у зусім іншай абстаноўцы палітычнай, і мне падаецца, што вось гэты кантэкст зусім не параўнальны. Ну і вот тую тэму, якую я умоўнага генерала Чернова, то есть стварэння, я ведаю, што Айсенс вельмі падрабязна этим займаўся, вот сеткай таких расійскіх шовіністычных выданняў. Іх некалькі гадоў таму было даволі шмат в Беларусі, хаця они былі не вельмі як бы уплывовыя. Ну а тут вот як бы, калі глядзець, як бы мовіць, з Лубянкі ці з Крамля, вот образуецца як бы пустая поля. Знікаюць такія гіганты, як Тутбай, наша Ніва, ну, магчыма, яшчэ і не апошнія. І вот яны могуць это чымсьці запоўніць. Ці, можа быць, і не, потому что вот гэтыя размовы мы з вами чулі давно. І яны яшчэ і ў жніўні мінулага году гучалі, вот, что там Россия свои, так сказать, информационные, вот, так мовіць, щупальцы протягнули, а вот не надо, они протягнули, по сущности. Такой вот, как бы, в неформальной, навпрост незалежной от Лукашенко форме. А зараз могут? Ну, глядзіце, тое, што мы зараз з вами назіраем, гэта не проста там крокі самога Лукашэнкі, гэта крокі, якія былі абмеркаваныя з кіраўніцтвам Крамля, гэта крокі, якія зараз мы назіраем
гэта ёсць рэалізацыя той дамовы, якая была створаная ў жніўні, калі Пуцін пагадзіўся дапамагчы Лукашэнку, калі ён пераслаў у Беларусь гэты дэсант прапагандыстаў Арці, дзякуючы якім БТ зараз ёсць настолькі таксічнае, як мы яго ведаем. І менавіта ў той час адбылося тое, што можна назваць здачу інфармацыйнага суверэнітэту. Наратывы прапаганды беларускага тэлебачання цалкам былі скаардынаваныя з тым, што паказваюць па расійскім тэлебачанні. З'явіліся там розныя формы дэгуманізацыі, з'явіліся мова варожасці яшчэ ў большай ступені, чым яна існавала да жніўня. І ўся тая прапаганда, якую мы назіраем зараз на беларускім тэлебачанні, гэта вынік менавіта той працы Арці, Russia Today, якая была воспастаўленая ў жніўні мінулага года. Апроч таго, мы можам сказаць, што Расія у гэтым сэнсе цалкам кантралюе ўсе месаджы, якія выходзяць там з глыбіняў беларускіх, гэта можна назваць дзяржаўныя медыа, можна назваць медыа холдынгу Лукашэнкі, таму што ён цалкам кантралюе ўсё, што ў іх адбываецца, і фактычна прыватызаваў гэтыя медыа. Можна сказаць, што вось гэтыя медыі, у першую чаргу тэлебачання, яны ўжо цалкам скаардынаваныя з расійскай павесткай, і няма сэнсу ствараць нейкія паблікі асобныя ці тэлеграм-каналы, калі ёсць кантроль на тэлебачанні. Вось гэта дакладна назіраецца. Таксама ёсць жаданне заводзіць больш расійскіх каналаў, ствараць новыя карпункты ў Менску расійскіх каналаў у бліжэйшым часам. І апроч гэтага, канешне, вядзецца вялікая праца па аднаўленні і стварэнні сеткі тэлеграм-каналаў, зноўку жа, што датычна рэгіянальных сайтаў і рэгіянальных суполак. Чамусьці ад гэтай ідэі маскоўцы адмовіліся. Цяжка сказаць, чаму. Магчыма, былі там перагледжаныя нейкія праекты ў жніўні, магчыма, з-за таго, што большая эфектыўнасць назіраецца, калі яны працуюць з тэлебачаннем наўпрост, але некаторыя таксічныя паблікі існуюць да гэтага. Актыўная праца вядзецца ў тэлеграме, можна на сайце iSense знайсці мапу таксічных паблікаў і даведацца, ці тыя сайты ці каналы, якія вы чытаеце, ёсць прарасійскімі, прамаскоўскімі, кантралююцца з Крамля. То бок, зараз вельмі важнай становіцца такая інфармацыйная гігіена ў чытачоў. І, канешне, спажыванне медыяў будзе змяняцца. І я думаю, што ўсё ж тыя вось новыя абмежаванні, якія мы назіраем, яны хутчэй у доўгатэрміновай перспектыве ёсць магчымасцямі для беларускага медыарынка, у тым сэнсе, што з-за абмежаванняў беларусам і беларускім журналістам прыходзілася заўжды карыстацца тэхналагічнымі інавацыямі. Вось той прыклад, які я прывёў пра пераход у інтэрнэт напрыканцы 90-х, вось тое самае мы зараз назіраем з пераходам навінаў у фармат тэлеграм-каналаў, у фармат Ютуба, Тіктока, Інстаграма і гэтак далей. То бок, гэта у доўгатэрміновай перспектыве проста стварае новыя магчымасці для медыярынку, які будзе пасля змены рэжыму існаваць у зусім новай форме. І, канешне, грошы, якія ішлі, напрыклад, на рэкламу на тэлебачанні, пачнуць пераходзіць да журналістаў, якія працуюць у Інстаграме, у Ютубе, у Тэлеграме, у іншых меседжерах. І ў гэтым сэнсе праз стварэнне новых такіх праблемаў для журналістаў, праз закрыццё, напрыклад, веб-версіяў сайту, улады самі падбухторваюць журналістаў карыстацца інавацыямі, і не толькі журналістаў, але і аўдыторыю. Таму мне падаецца, што ў гэтым сэнсе беларусы не па сваёй волі становяцца такімі першапраходцамі інфармацыйных тэхналогій. Гэта і з аднаго боку і магчымасць, і, канешне, на жаль, мы маем праблемы на гэтым шляху. Ясна, добра. Дзякуй вялікі, Серж. А затым, як яно ўсё увасобіцца ў жыццё, нашы гледачы могуць сачыць якраз на адным з такіх
новых медыа, так бы мовіць, сацыяльных медыа, менавіта ў YouTube канале Свабода Прэміум, ну і ў Тэлеграме.